Гродзенскі абласны суд распачаў слуханні па дзвюх справах аб забойствах. Першы інцыдэнт меў месца ў мастах напрыканцы верасня, калі мясцовыя жыхары паведамілі, што ў адным з двароў знойдзены труп. Было высветлена, памерлы 64-гадовы мужчына загінуў не сваёй смерцю. Падчас аператыўна-вышуковых мерапрыемстваў была ўстаноўлена асоба падазронага. Ім аказаўся жыхар раённага цэнтра 1967 года нараджэння. Раней ён быў судзімы 13 разоў. Напярэдадні ён з загінулым выпіваў. Забойства, як паведамляецца, адбылося пасля сваркі. Зараз абвінавачаны на лаве падсудных. Яшчэ адзін эпізод. Напрыканцы кастрычніка у аграгарадку Цырын Каралецкага района 30-гадовы мужчына да смерці збіў свайго 63-гадовага бацьку. Крымінальная справа была ўзбуджана па артыкуле «Наўмыснае прычыненне цяжкіх цялесных пашкоджанняў», якія пацягнулі за сабой па неасцярожнасці смерць. Гродзенскім абласным судом пачаты слуханні па дзвюх крымінальных справах у памяшканнях районных судов.